Прывітанне, шановнае спадарства! З вами Мікіта Моніч, і вы на канале Каля культуры. Тут я распавядаю пра беларускае ды сусветнае культурнае мастацтва, музеі ды іншыя калякультурныя цікавосткі. І сёння ў нас з вами перадкалядны выпуск наўпрост з вуліц горада М. Таму стаўце вашыя калякультурніцкія лайкі ды падпісвайцеся, калі для вас гэта бяспечна. Нагадаю, што гэты канал прызнаны экстрэмісцкім беларускімі ўладамі. Ну і далучайцеся да нашага невялічкага шпацыру па гораду М. Мая жонка, калі ўпершыню трапіла сюда, выказала арыгінальную думку, што Мадрыд – гэта помесь Менска са Стамбулам. Ніколі не быў у Стамбуле, таму пацвердзіць не магу, але, на мой погляд, гэта вельмі дасціпная думка. Але і сам ужо трэці год не магу пазбавіцца ад паралеляў паміж Менскам і Мадрыдам. І калі гуляю па гэтых вуліцах, часам пачынаю думаць Беларусь. Гэта фармулёўка Владзіміра Мацкевіча, філосафа ды палітзняволенага, якому летам 2022 года беларускія ўлады усандалілі 5 год зняволення. І я ўпэўнены, што спадар Мацкевіч і за кратамі працягвае думаць Беларусь. Тое самае, як яе думаюць людзі, што жывуць у краіне, і тыя, што вымушаны былі з яе з'ехаць. Вы і я. Усе мы думаем Беларусь. Зараз мы з вами знаходзімся на праспекце Кастаяна. І калі я іду ўздоўж яго, то заўсёды ўзгадваю шырокі прастор праспекта Незалежнасці. І думаю аб тым, што калісьці гэты праспект называўся Францыска Скарыны. І яшчэ да таго, як я паспею засумаваць аб тым былым прозвішчы праспекта, я ўзгадваю, што гэты таксама насіў іншае імя. Ён быў закладзены і зроблены пры Франка і насіў назву Генералісімуса. Па гэтай неверагоднай шматпалоснай шашы дыктатар ездзіў на поўнач у сваю рэзідэнцыю ў Парда, на поўнач ад горада. Але Франка памёр, і праспекту вярнулі яго былое імя. А пасля перапрацавалі, зрабіўшы выдзеленыя поласы для транспарту, зялёныя зоны. Такі сабе трыумф урбанізму над аўтарытарызмам. Гэтая думка пра дыктатара, што ганяе па праспекце ў сваю рэзідэнцыю, наводзіць мяне ўжо на думку пра іншы Менскі праспект, пра праспект пераможцаў. Асабліва ўлічваючы, што тут на праспекце Кастаяна стаіць палац кангрэсаў, чый фасад упрыгожвае твор выбітнага мастака Жуана Міро. Ён дзесяцігоддзе пражыў у выгнанні і не спадзяваўся нават аднойчы вярнуцца на радзіму, аб тым, каб ягоным імём, ягоным творам быў упрыгожаны будынак у франкійскай Іспаніі, не было і гаворкі. Але час ідзе, і ў 1980 годзе і праспект перайменавалі, і кангрэс упрыгожылі. І як тут не ўзгадаць, што Менскі палац спорту на праспекце пераможцаў мог быць упрыгожаны творам другога выбітнага мастака таго пакалення Фернана Леже. Мазайкай. Яе хацела падараваць Менску ягоная ўдава, выбітная беларуска Надзя Хадасевіч Леже. Але тады менскія ўлады прапановы не прынялі, бо яна не адпавядала эстэтычнай лініі партыі. І зноўку ж, час ідзе. Мабыць, аднойчы фасад Менскага палаца спорту таксама расквітнее мастацтвам. Наўрад ці гэта будзе Фернан Леже. Але чаму б не Міця Післяк, ці, напрыклад, доктар Ой, ці Макс Восіпаў. Але ж чакайце, штосьці ў маім спісе толькі мужчынскія імёны. Напэўна, дарэчна казала мексіканская мастачка Марыя Іскерда, што нарадзіцца ў Мексіцы жанчынай, што мае мастацкі талент, гэта ўжо крымінальнае злачынства. Мехіка, дарэчы, таксама горад М. Напішыце ў каментарах, якую б менскую ці беларускую мастачку жанчыну вы б жадалі бачыць на фасадзе публічнага будынка. І твор, канешне. Ну а мы з вами, каб працягнуць шпацыр, зробім шчоўк. І апынемся на плошчы Святой Ганны, бабулі Ісуса. Я заўсёды пытаюся ў турыстаў, бабулі па маці ці па таце. Добрае месца, шмат людзей, розны варушняк. Недалёка адсюль за вуглом падаюць вельмі добры рамен.
Ну а тут, сярод усяго гэтага жыцця, стаіць помнік вялікаму іспанскаму паэту Федерику Гарсія Лорку. Нядаўна я знайшоў у інтэрнэце зборнік вершаў Лоркі ў перакладах Рыгора Барадуліна. Толькі паслухайце. Паэзія гэта гаркота, мёд нябёсны, які спрадвечна капае з нябачных сотаў душы чалавечай. Яна немагчымасць магчымасці поўная, арфа, ды замест струн, сэрца і полымя. Паэзія гэта жыццё, дзе напята сцяжынкі струна, па якой ідзём правадніка, чакаючы нашай ладзі без стырна. Кнігі тонкіх вершаў гэта зоры, якія плывуць у знямелай прасторы да краіны знябытай, далечы на небе радкі срабрыстыя, пакідаючы. Паэт быў забіты франкістамі ў 1936 годзе за тое, што смелы, за тое, што рэспубліканец, за тое, што паэт. Вораг, адным словам. Добры помнік, без пафса, ды амаль без пастамента. Ён быў створаны скульптарам Хуліа Лопесам Эрнандесам у 1984 годзе. Звычайна гэты год узгадваюць у літаратурным кантэксце, але не такім пазітыўным. А тут вось добрага паэта паставілі. Бронзавая статуя ў поўны рост стаіць так, што ён глядзіць у бок іспанскага тэатра. Бо Лорка быў яшчэ і выбітным драматургам. Паэт трымае ў далонях ці то жаваранка, ці то салаўя, што вось-вось уляціць. Абедзве птушкі з'яўляюцца распаўсюджанымі матывамі ў паэзіі Лоркі. Надпіс на пастаменце абвяшчае ад Мадрыда Федерика Гарсія Лорку. І гледзячы на гэты помнік, я ўзгадваю беларускі маладняк, усіх тых паэтаў ды празаікаў, што стваралі новую беларускую літаратуру. Цікавую ды цікаўную, адкрытую да ўсяго сусвета, глобальную, гарадскую. І большасць якіх гэтых паэтаў і празаікаў не перажылі 30-е гады ды савецкія рэпрэсіі. Я добра магу сабе прадставіць помнік, напрыклад, Уладзіславу Галубку насупраць будынка тэатра Ян Купалы, напрыклад. Ці вось помнік Мойшы Кульбаку насупраць будынка былой харальнай сінагогі пасля габрэйскага тэатра. А яшчэ варыянт Алесю Дудару, канешне ж, помнік. Дарэчы, зрэшты я вывучыў, як ўсё ж такі правільна ставіцца націск у ягоным прозвішча. Дудар, Дудару. А месца ў горадзе, каб паставіць такія помнікі, упэўнены, знойдзецца шмат. Як, напрыклад, ідэя замяніць помнік Дзяржынскаму на праспекце Незалежнасці. Я ўпэўнены, што гэта выкліча спрэчкі і супраціў значнай ці пэўнай часткі беларускага грамадства, бо Лорка выклікае. Гэта статуя, такі сабе сімвал расколатага грамадства Іспаніі. Рэгулярным чынам хто-небудзь з людзей з левымі поглядамі вяжа яму на шыю чырвоны шалік, а пасля хто-небудзь з правага боку гэта зрывае. У 2011 годзе ў выніку напада вандала помнік быў пашкоджаны, а жаўрук, птушачка, выдраная з рук паэта. Нічога, аднавілі. Пасля смерці Франка іспанцы падпісалі пакт аб забыцці. Спрэчная, але на сённяшні дзень рэзультатыўная спроба паступова вярнуць мір у грамадства. І грамадства гэтае у Іспаніі ўсё яшчэ расколатае, але людзі больш не забіваюць адзін аднаго, а проста абураюцца ды клянуць адзін аднаго ў парламенце. Калі-небудзь мы зразумеем, ці загаіцца гэтая рана, але зараз іспанцы вырашылі крочыць далей. Ну то пакрочу і я. Час развітвацца. Дзякую вялікі, што паглядзелі. Дарэчы, напішыце, як вам такі фармат. Развітваемся ненадоўга, яшчэ да Новага года пабачымся. Дзе? Ну, як заўсёды, каля культуры. Беражыце сабе, спажывайце мастацтва. З вами быў Мікіта Моніч. Пока-пока.